Навіны наша справа. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Госць нашай студыі, журналіст Зміцер Галко. Прывітанне, Зміцер. Прывітанне. Мы будзем размаўляць пра жыццё, пра прафесію, пра 4 гады хіміі, да якіх Змітра 5 дзён таму прысудзіў суд у Мінску. Вось пра ўсё пра гэта вы можаце задаваць пытанні наўпрост Змітру праз сацыяльныя сеткі Еўрарадыё, дзе зараз ідзе відэастрым нашай размовы. Гэта Facebook, гэта ВКонтакте, гэта Аднакласнікі. Таксама можна паглядзець на канале на YouTube гэты самы стрым. Ну і, натуральна, паслухаць праз плеер на нашым сайце. Зміцер, чым вы цікавыя асабіста мне, ведаеце, тым, што збольшага беларускія журналісты гэта такія шэрыя мышкі. Калі выйсці на вуліцу і пачаць пытацца, якіх беларускіх журналістаў вы ведаеце, ну, можа, там Паўла Якубовіча назавуць, можа, тых, каго па тэлебачанні паказваюць. І вы адзін з тых, чыё прозвішча, чыя асоба ўвесь час нейкім чынам гучыць у інтэрнэце, прычым гучыць не толькі ў звязку з публікацыямі, а і ў звязку з, ну, пэўнымі скандаламі. Вось вы імкнуліся да такой славы калі-небудзь адмыслова? Ці гэта неяк само сабой адбываецца? Ну, я б не сказаў, што у мяне такі быў план на жыццё, але я са школы яшчэ быў схільны да такіх дэманстратыўных паводзінаў, і паколькі зноў-такі са школы, з дзяцінства мяне страшэнна проста абурала несправядлівасць, трапляліся розныя праблемы праз гэта, іх было вельмі шмат у жыццё. Я так разумею, што вашая школа, яна прыйшлася яшчэ на савецкі час. Ну, гэта такі быў міжваенны, рэвалюцыйны, там, скажем, час. Гэта была перабудова, і праз гэта было шмат скандалаў. Я там пастаянна выступаў з такімі перабудовачнымі пракламацыямі ў школе, і праз гэта ўжо меў праблемы яшчэ зусім малы. То бок вы былі, там, не ведаю, акцябронкам, камсамольцам, заспелі гэта ўсё? Так, але такім ворагам народа крыху. Ворагам, але пра перабудову гэта і пра камуністычную партыю, у прынцыпе, так, з яе пазіцыі. Бо ў школе, нягледзячы на тое, што перабудова ўжо там всюды гучала і гэтак далей, нашыя школы беларускія былі вельмі кансерватыўныя. Як вы прыйшлі ў журналістыку і калі? Гэта адбылося яшчэ ў 90-е? Так, я мяркую, што мяне вельмі... Я чытаў, мне яшчэ 9 гадоў было, там 10 гадоў. Аганькі, гэты новы мір і гэтак далей. Мяне проста вельмі зацікавіла тады яшчэ ў дзяцінстве. Ну і бацька ў мяне журналіст. І, мабуть, гэта... Гэта бок, гэта як бы непрафесійна, да? У генах недзе было. Хутчэй за ўсё. Дзе вы працавалі? Я патлумачу слухачам, што мы натуральна падыдзем да нашага сённяшняга часу, але цікава, хто такі гэты Зміцер Галко? Сапраўды ён той хуліган, якога трэба затрымліваць і гэтак далей. Дзе вы працавалі найперш? Як складалася гэта дарога прафесійная? Ну, журналістыку рэгулярную, скажем так, журналістыку па аналогіі з рэгулярным войскам я прыйшоў 2009 годзе. О, гэта вельмі позна. Так, ну, у мяне былі спробы значна раней, на пачатку нулявых у нашу Ніву я пісаў некалькі разоў, але потым быў перапынак, бо зачынілі мой універсітэт ЕГУ у Мінску, і я працаваў там, жонка моя там працавала, вы змушаныя былі з'ехаць у Маскву, ну і там я працаваў проста, як грошы зарабляць. Былі спробы журналістыкі, але за гэта не плацілі, я проста там нешта пісаў некуды ў розныя выданні. А першым, хто мяне запрасіў, гэта Радыё Свабода была тут у Беларусі. Я так разумею, што да гэтага часу ўжо пэўную вядомасць вы атрымалі ў жывым журнале. Сёння складана патлумачыць сучаснай моладзі нават, што гэта было, да? Што вы пісалі тады ў ЖЖ, і ці не было гэта журналістыкай ўжо? У пэўным сэнсе было, гэта публіцыстыкай, прынамсі, дакладна было. На самыя розныя тэмы, у тым ліку палітычныя. Ну, збольшага гэта былі палітычныя грамадскія тэмы, якія Беларусі тычыліся, і Радыё Свабода зацікавілася мной менавіта як блогерам, які пісаў пра Беларусь. А вы былі суб'ектыўным у сваіх допісах, відаць, заўсёды? Так, безумоўна, вельмі суб'ектыўна. А ці захавалі вы гэта пазней, калі прыйшлі ў журналістыку ўжо, у рэальную такую? Ну, мяне троху адгаблявалі розныя рэдакцыі, хаця
до конца там і дасюль я вельмі цяжка падпарадкоўваюся, дакладней, вельмі цяжка падпарадкаваць, але тым не менш я стаў значна менш суб'ектыўным у сваіх выказваннях. А ці вы лічыце, што вось тыя справы, якія былі распачатыя супраць вас, а справа была не адна, звязаныя з прафесійнай вашай дзейнасцю? Так, безумоўна, бо 2017 год, па-першае, быў самым такім плённым прафесійным сэнсе. Я за гэты год, меншым за год, за паўгады зрабіў, можа, ці не большым за ўсё папярэдняе журналісцкае жыццё. Гэта былі пратэсты дармаедаў, гэта была справа Белага легіёну, гэта былі расійскія вучэнні, вельмі шмат міжнародных тэмаў. Там і пра збіццё Ларычева, і пра справу Іллі Валавіка, які там 10 гадоў трымаў фанат футбольны. Вельмі шмат было напісана. Я чакаў, што мяне арыштуюць па справе Белага легіёну, бо я знаёмы з некалькімі фігурантамі. Мы камунікавалі з імі вельмі шмат перад гэтымі арыштамі. У мяне пасвілася машына пастаянна пад домам. Я проста чакаў, што мяне возьмуць тады. Ну, вы взялі троху пазней, але ізноў-такі я б не сказаў, што гэта нечаканасць, бо пра сына пачалі таксама ў гэты год прэсаваць. Яму прыдумвалі нейкі ўдзел у сінім кіце, што толькі не прыдумвалі ў школе. Сын школьнік. Так, і там добра ведалі, хто я ў школе, вельмі не любілі праз гэта Яна, і прэсінг быў відавочна мэтанакіраваны. І гэтая справа, як ужо па матэрыялах судовага разбіральніцтва я магу зразумець, яна хутчэй за ўсё прыйшла праз школу менавіта, то бок праз сына. Слухайце, ну, вядома, што ў нашых органаў ёсць пэўныя інструменты ціску на бацькоў са школьнікамі. Напрыклад, сям'ю, дзе ёсць нехта непрацуючы, лёгка могуць паставіць на ўлік органы сацыяльнай апекі, а далей ўжо пачынаецца нейкае пекла. Могуць прыйсці зазіраць у лядоўню, не ведаю, пальцамі вадзіць па шафах зверху і глядзець, колькі там пылу. У вас такое было? Я думаў, што гэтым і скончыцца, так бы мовіць, бо пасля таго ўжо сумнага для мяне дня народзінаў у школе быў савет прафілактыкі так званы, і нам пагражалі паставіць сям'ю на гэта сацыяльна небяспечнае становішча праз сына. Ну, але здарылася яшчэ горшае. Вы маеце на ўвазе судовую справу і... Так, бо справа была ўзбуджана супраць майго сына таксама, яна проста потым па ўзросту яго была закрытая. І супраць вас, і супраць мяне, і супраць сына. А ў чым абвінавачвалі яго? У тым жа самым? У збіцці міліцыянта? У тым самым, там, згодна з матэрыяламі справы, ён нібыта нанёс 7 удараў участковым. А вы? Я толькі 2, але трапіў толькі я. Сын не, все прамазаў. Это ў выніку так атрымалася, да? Давайте пагутарым пра падзеі крыху ранейшыя. Тое, што змусіла вас з'ехаць ва ўкраіну, бо я так разумею, што гэта было зроблена таксама не вельмі добра, ахвотна, і нейкі час працаваць там. Гэта таксама быў нейкі пераслед, так? Распавядзіце, калі ласка. З'ехаць я быў проста змушаны, таму што ў рэдакцыю эканамічнай газеты, дзе я ўжо праз пару месяцаў меўся стаць галоўным рэдактарам, пачалі прыходзіць ананімкі вельмі брудныя, і хаця ні ўласнік, там, ні рэдактар тагачасны ім не паверылі гэтым ананімкам, яны як выданне, якое спрабуе заставацца, ну, не лаяльным, а, мабыць, проста вельмі асцярожным, вельмі нейтральным, яны спужаліся гэтага скандальнага шлейфу, які можа быць, і прапанавалі мне сысці па ўласным жаданні. Хаця яны сказалі, ты можаш працаваць, там, пісаць пад псеўданімам і гэтак далей, але гэта зусім іншыя умовы, гэта іншы заробак, бо я разлічваў на пэўны заробак, планаваў прывезці сям'ю з Украіны сюды. Паколькі гэты план проста абрынуўся, мне давялося з'язджаць да сваёй сям'і ў Украіну. І я нагадаю, што савецкая Беларусь проста праз дзень, можа, 2 дні пасля таго, як я з'ехаў, напісала, што кіраўнік беларускага партызану, які мяне з'яўляўся, уцёк ва Украіну. Тут мы маем такую сітуацыю, як жыццё дысідэнтаў у Беларусі, я так разумею. І не маючы пэўнага бэкграунду за спінай, быць дысідэнтам у Беларусі немагчыма, да?
Так, так, безумоўна, да гэтага, мабыць, трэба рыхтавацца, вось, ну, я не рыхтаваўся. Спачатку зарабіць грошай і пасля ўжо ісці... Так, трэба нейкая падушка бяспекі вельмі моцна. Грамадзянскую пазіцыю набываць, да? Можа, ў гэтым і прычына таго, што шмат у каго гэтай грамадзянскай пазіцыі ў Беларусі няма, ці, прынамсі, тыя ж бюджэтнікі яе не выказваюць, а трымаюць пры сабе. А вы, ну, думалі пра наступствы? Калі вы пачалі выказвацца, гэта было даўно, ў прынцыпе, але пачалі выказвацца, не ведаю, эмацыйна і, ну, што сказаць, свабодна. Вы думалі пра тое, чым гэта скончыцца? Ну, па-першае, мяне неаднаразова арыштоўвалі. Проста хапалі на вуліцы і кідалі там на гэтыя суткі, але я не думаў ні пра што большае, акрамя гэтага. Як бы, ну, а суткі ўжо не страшна, ўжо звык, прыцярпеўся. А сям'я? Ну, сям'я мяне разумела ў гэтым заўсёды. У мяне і бацькі дысідэнты, ў прынцыпе, яны абодва былі звольненыя Лукашэнкам у свой час. Там маці намеснікам міністра адукацыі была, бацька узначальваў газету парламенцкую. Яны абодва, можна сказаць, ахвяравалі кар'ерай, але там не паступіліся прынцыпамі сваімі. Таму гэта таксама ў крыві, гэта ў крыві таксама ў генах. То бок дысідэнцтва гэта такі цяжкі крыж, дзеля якога мусяць скласціся пэўныя умовы. І сям'я, і, не ведаю, матэрыяльнае становішча. Іначай, рана ці позна, сістэма ламае чалавека. Так, але да нагэтулькі цяжкіх наступстваў я все-таки не быў падрыхтаваны. Добра. І што яшчэ хочу сказаць, я ніколі не перасякаў такую мяжу, скажем, прыстойнасці. Я ніколі не пісаў нейкіх абразаў на адрас кіраўнікоў там дзяржавы ці гэтак далей. Ніколі не лез там у іхнае асабістае жыццё. Ну, не дазваляў сабе бруду просто ніяк. А хацелася? Не хацелася нават. Просто я думаў, што не перасякаючы гэтую мяжу, у прынцыпе... Бок такая негалосная дамова. Мы не паліваем іх брудам, а яны дазваляюць нам казаць праўду пра тое, што яны робяць. Можна сказаць і так. Сацыяльна значная. Сябры, пра беларускую журналістыку, пра дысідэнцтва, пра крымінальныя справы супраць Дмітра Галко, які зараз ёсць госцем студыі Еўрарадыё, мы пагаворым праз кароткі перапынак. Гэта музычная паўза, гэта выпуск навінаў праз некалькі хвілінаў. І зноў пабачымся з вамі, не развітваемся, заставайцеся на Еўрарадыё. Начнется и кончится день с тревожными мыслями. Текст в нем самое главное. День подходит к концу незаметно. Словами не высказать жизнь, чернилами на листе текст забудут и вычеркнут жизнь. Проходит подчас незаметно. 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 Незаметно.
Еврорадио. Новины наша справа. Пры мікрафоне Роман Устінаў каротка пра асноўныя падзеі. У судзе Ростова зачыталі абвінавачанне украінцу Паўлу Грыбу. Яго вінавацяць у падрыхтоўцы тэракту. Як заявіла абвінавачанне, Грыб у размовах і па перапісцы ў скайпе намаўляў рускую школьніцу Тацяну Яршову зрабіць выбухоўку і ўзарваць яе на школьнай лінейцы. Грыб не прызнаў сваю віну. Ён заявіў, што падчас следства было мноства парушэнняў. Цяпер украінцу пагражае да 10 гадоў пазбаўлення волі. Міністр па прамысловасці Еўразійскай эканамічнай камісіі Сергей Сідорскі бліжэйшым часам пакідае сваю пасаду. Пра гэта піша беларускі партызан са спасылкай на ўласныя крыніцы. Паведамляецца, што Сідорскі напісаў заяву пра сыход па ўласным жаданні. Разам з ім з камісіі сыходзіць яшчэ адзін прадстаўнік Беларусі, міністр па тэхналагічным рэгуляванні Валерый Карашкоў. Сергей Сідорскі працуе ў Маскве ўжо больш за 6 гадоў. З лютага 2012 года ён курыруе пытанні прамысловасці і прамысловай палітыкі ў Еўразійскай эканамічнай камісіі. Сёння адбыліся чарговыя таргі на беларускай валютна-фондавай біржы. Курс долара США панізіўся да 1 рубля 99 копеек. Курс еўра складае 2 рублі 33 копейкі, а за 100 расійскіх рублёў сёння даюць 3 рублі 15 копеек. Сёння ў штаб-кватэры УЕФА ў швейцарскім Ньёне завяршылася лёсаванне трэцяга кваліфікацыйнага раунду футбольнай лігі чэмпіёнаў. Калі Батэ выйдзе ў трэці тур, яго чакае сустрэча з пераможцам пары Кукесі Албанія, Карабах Азербайджан. Паядынкі трэцяга кваліфікацыйнага раунду пройдуць 7 і 14 жніўня. Пакуль жа Батэ мусіць выйграць у другім раўндзе кваліфікацыі ў фінскага Хіка. Роман Устінаў, служба інфармацыі Еўрарадыё. Еврорадио. Новины наша справа. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Наш госць, журналіст Зміцер Галко, які 5 дзён таму атрымаў 4 гады хіміі за быццам бы збіццё міліцыянта ў Мінску. Вось такая арыфметыка. Зміцер, прывітанне яшчэ раз. Прыходзяць каментары ў нашы сацыяльныя сеткі пад стрым. Олег Ларычаў, дарэчы, ўжо згаданы ў нашай размове, запрашае Змітра на каву пасля эфіру. Думаю, што ўсё атрымаецца. Пакуль ёсць яшчэ магчымасць, трэба карыстацца шансам. А іншыя каментары не такія прыязныя. Вось, напрыклад, ёсць такі каментар. Вы сапраўды збілі міліцыянта, Зміцер? На жаль, не. Не, сур'ёзна, я ўжо калі сядзеў, і я меркаваў, што буду сядзець доўга, і пасля суду я думаў, што хаця б сядзець сапраўды за збіццё ўжо. Это, дарэчы, пытанне, якое мучыла, думаю, вельмі шмат каго з беларусаў, так ці інакш пасаджаных на суткі. Калі ўжо пасадзілі за лаянку ў грамадскім месцы, чаму ж я не лаяўся, да? Яшчэ адно пытанне такое, што з вашым раманам пра Украіну, які вы калісьці пісалі? Аднекуль у нашых слухачоў ёсць звесткі пра тое, што вы пісалі раман пра Украіну. Што з ім? Я пісаў раман «Каханне і свабода», ён не зусім пра Украіну, ён увогуле пра маё жыццё. На жаль, пакуль я не маю магчымасці яго працягваць. Але планую, магчыма, на хіміі будзе. На жаль, будзе час, да, відаць, засяродзіцца на нейкіх справах і не адвлікацца на справы іншыя, якія перашкаджаюць пісьменніку часам у вялікіх гарадах. Вернемся на Украіну. Добра, разам з гэтым пытаннем. Што вы там рабілі, чым вы там зараблялі, і ці можа быць тое, што адбылося далей, неяк звязана з гэтымі украінскімі падзеямі, з гэтай украінскай вашай актыўнасцю? Тое, што звязана, цалкам магчыма, хаця зразумела, што даказаць гэта нельга. З Украінай я быў звязаны вельмі даўна, бо і маці майго сына, Яна Хрысціяна, яна украінка, я ездзіў туды ўжо больш за 20 гадоў пастаянна. Ездзіў таксама на памаранчавую рэвалюцыю калісьці і, натуральна, я паехаў на Майдан, проста сказаў свайму рэдактару, што як сабе хочаце, што сабе хочаце, я паеду туды. Ён згадзіўся, і потым пасля Майдану я на вайну адпусціў, хаця ў рэдакцыі грошай не было забяспечыць увесь гэты тур журналісткі, па сябрах там давялося збіраць. А ўрэшце рэшт так атрымалася, што я сустрэў там жанчыну, ажаніўся ў 15-м годзе.
у Марыуполі, якраз на фронтавой паласе там. Ну і застаўся, хаця працягваў падтрымліваць не толькі сувязь, я ездзіў пастаянна ў Беларусь, але збольшага жыў там. Працаваў я як, скажем, вайсковы перакладчык там. Я вазіў іназемных журналістаў просто па лініі фронта, арганізоўваў іхныя сустрэчы, бяспеку іхную і так далее. Гэта называецца стрынгер, у прынцыпе, Ну, гэта называлася фіксер, як чалавек, які вырашае. У прынцыпе, было такое, што я нават пісаў сюжэты для іх і прыдумваў ім гісторыі, якія яны маюць здымаць ці пісаць пра іх. Аднойчы падчас вяртання з Украіны вы былі затрыманыя на мяжы, наколькі я разумею. Так, гэта ў красавіку. Так, з чым было звязана гэта? І чаму вас адпусцілі тады ў выніку? А пачакайце, калі гэта мяне затрымалі? А я вас не памятаю. Была нейкая крымінальная справа, я так разумею, заведзеная даволі даўно. Гэтая справа была звязана з падаткамі, з падатковай... Не, мяне затрымалі ў красавіку гэтага году ўжо па справе аб дне народзінаў. Ага. І іншых затрыманняў не было. Прычым там было вельмі смешна, калі згасла святло пры маім затрыманні на мяжы, а міліцыянты ўжо прыйшлі, на гэтыя браслеты там на мяне. Дзве справы зблыталіся ў маёй галаве. Так. Атрымліваецца, калі вы вярталіся з Украіны, ўжо затрымалі вас па той справе, якая была звязана з днём нараджэння сына. Чаму вы вырашылі вярнуцца, ведаючы, што супраць вас ёсць крымінальная справа? Я думаю, што гэтае пытанне вельмі шмат каго хвалюе і цікава паслухаць ваш адказ. Ну, па-першае, у мяне тут бацькі, яны ўжо старэнькія, ўжо за 70 гадоў. У мяне тут сын, якога я вельмі люблю, і так ці іначай мне калі-небудзь трэба было б вярнуцца, паколькі справа б не спынілася яшчэ вельмі доўга. І, скажем, калі б мне тэрмінова трэба было вярнуцца, я патрапіў замест бацькоў ці сына ў турму, гэта было значна горш. Но, па-другое, я проста не звык уцякаць. Справа гэта абсалютна несправядлівая, як я яе расцэньваю. Яна надуманая, фальшывая. І былі даволі наіўныя спадзяванні, што улічваючы фальшывасць гэтай справы, яна разваліцца ў суде. Вось гэтая наіўнасць, яна... Бок наіўнасць прысутнічала. Але ці была ў вас, не ведаю, торбачка, сабраная з сабой у той момант, калі вы перасекалі мяжу? Мяне абсалютна не, торбачкі не было, таму падрыхтаваны цалкам я не быў, але гэта і не было сюрпрызам. Далей, я так разумею, вы апынуліся не адразу, але ў Мінску у следчым ізалятары. Так, перад тым яшчэ быў Столінскі ЧУ, потым у Баранавічах турма, і толькі потым Валадарка. Што вы пабачылі там? Мы вось перад эфірам крыху абмеркавалі тых сядзельцаў, якіх вы там сустрэлі. Распавядзіце пра то, як гэта было. Што мяне больш за ўсё шакавала, гэта неверагодная колькасць маладзёнаў, людзей ад 20 до 25 гадоў, просто звычайных гараджанаў, часам просто хіпстэраў, ведаеце, там у рознакаляровых татуяваннях, з дзіркамі ад тунэляў там, і гэтак далей. Звычайных хлопцаў, якіх можна пабачыць там на рэкламе Марозіва Топ, там нейкага Лайфу, МТС і гэтак далей, якімі проста перапоўненыя турмы. У маёй камеры, перад тым, як я у апошняй камеры, куды я заехаў, дзе было 15 чалавек, незадоўга перад тым з 15 чалавек толькі ў двух не было артыкулу 328. Гэта наркатычны ўжо сумна вядомы артыкул, і стваралася ўражанне, што мы проста ў нейкім лос-анджелескім гетта, дзе усплёск наркаманіі, кожны другі проста ўжывае наркотыкі і гэтак далей. Гэта быў яшчэ такі цікавы хлопец Саша Мука, які спрабаваў зарабляць у Расіі, нешта яго не атрымалася, вярнуўся дадому, тут не знайшоў працы, сунуўся рабіць гэтай закладкі, узяў толькі одну закладку, дзе была мука, якую падклалі міліцыянты, і сядзіць зараз па частцы 328-4 ад 10 гадоў пазбаўлення волі, нагадаю, ад 10. Вельмі цікава, канешне, гэта. Мы таксама спрабавалі пісаць на тэму артыкулаў, звязаных з наркатычнымі злачынствамі, таго самага сумна вядомага артыкула крымінальнага кодекса 328. Я так зразумеў, што ўсё ж такі гэта ўся актыўнасці наша і іншых медыяў і матуляў дала плён, і нейкія змягчэнні будуць, але... Яны неістотныя.
Ну так, яны гэта не значыць, што людзі закончаць трапляць па гэтых самых Змяненне неістотнае, і з'явіўся новы тренд такі, калі раней там другую ці трэцюю частку давалі, зараз гэтым людзям даюць чацвёртую. Як, ну да, у прынцыпе абмеркавалі мы гэтую сумную тэму, давайте абмяркуем крыху суд. Ну не буду пытацца, ці спадзяваліся вы на нейкае справядлівае разбіральніцтва. Спадзяваліся. Так, то бок, ведаеце, гэтае слова наіўнасць, яно, відаць, будзе ў нашым эфіры гучаць і гучаць надалей, вось нягледзячы на тое, што шмат судовых працэсаў мы ўсе бачылі, да шмат якіх з іх у нас, скажем так, былі суб'ектыўныя прэтэнзіі, ўсё ж такі вы спадзяваліся, што разгляд будзе і прысуд адпаведна апраўдальны. Так, бо у мяне, па-першае, было жалезнае алібі, але суд проста адхіліў гэтае хадайніцтва, выкінуў сметніцу. Я, згодна з матэрыяламі справы, у той самы час, калі я нібыта здзяйсняў крымінальнае злачынства, збіваў міліцыянта. Так, збіваў міліцыянта, я быў затрыманы ў іншым месцы, на вуліцы, ў грамадскім месцы, па артыкуле, таксама вельмі вядомым, 17.1 КАП РБ. Гэта проста дробнае хуліганство. Гэта размахваў рукамі, лаяўся матам, на заўвагі не рэагаваў. Гэта як атрымалася ўвогуле? Ну, вось мне цікава, гэта суд увогуле меўся разабрацца, як так я знаходзіўся адначасова ў двух месцах. Але суд проста адхіліў хадайніцтва пра выклік міліцыянтаў, якія мяне затрымлівалі. А што з выклікам, дарэчы, міліцыянтаў? Вось я так разумею, што першапачатковая версія нейкая, якая агучвалася ў афіцыйнай прэсе, гэта тое, што на выклік суседзяў прыехалі міліцыянты, якія пабачылі там п'яную кампанію непаўнагадовых. Мне цяжка сказаць, адкуль взялася гэтая версія. Так. На судзе ясна прагучала, што ніякага выкліку суседзяў не было. А было так, што міліцыянт нібыта заўважыў нейкіх нецвярозых падлеткаў на балконе. Прычым незразумелы час, ён сказаў, ад 16 гадзінаў. І толькі каля 19 гадзінаў, ці нават пазней, каля 8 гадзіны, яны прыйшлі ў кватэру. То бок, нягледзячы на тое, што ў іх нібыта быў нейкі падазрон на здзяйсненне нейкага там злачынства, некалькі гадзінаў яны не прыходзілі і не рабілі заўвагаў і гэтак далей. Што гэта значыць? Гэта значыць, што вашы суседзі апынуліся сумленнымі людзьмі і ніхто з іх не пагадзіўся распавесці ў судзе, што так гэта там я выклікаў міліцыянтаў, так там было шумна? Не, але ў матэрыялах справы гэтага няма. Выкліку проста не было. Ну, да, правільна, таму што не было чым яго пацвердзіць, я так разумею. Всё ж такі міліцыянт меў права прыйсці да вас у кватэру, ці не? Не, ён не меў гэтага права, ён меў права прыйсці, спытаць мяне, што адбываецца. Ну, калі ў яго быў падазрон, на здзяйсненне злачынства. Цікавая фармулёўка, да, падазрон на здзяйсненне злачынства. Але ён мае быць абгрунтаваны, гэты падазрон, гэта прапісана ў законе, у іх мае быць інфармацыя пэўная, абгрунтаваная. Што тычыць гэтага міліцыянта, ён сказаў, што ў яго быў падазрон на здзяйсненне ў тым ліку полавых злачынстваў, і абгрунтаваў ён гэта тым, што потым у кватэры ён бачыў нейкую жаночую бялізну на падлозе. То бок, якім чынам у яго з'явіўся падазрон да таго... Калі ён ішоў недзе пад балконам, да, і засталася падлеткаў. Абсалютна незразумелым. І інспектар, яшчэ жанчына, якая была з ім, пацвердзіла ў судзе, што немагчыма было зразумець ні пол, ні ўзрост людзей, якія знаходзіліся на балконе. А гэта былі міліцыянты, якія патрулявалі вуліцу, ці гэта былі нейкія іншыя? Не, ніхто з іх не патруляваў вуліцу. Гэта было два інспектары інспекцыі па справах непаўнагадовых, якія нібыта былі адмыслова выкліканы участковым. Але ў судзе выявілася, што не участковы тэлефанаваў ім, а яны тэлефанавалі участковаму. І ў мяне ўзнік падазрон, бо інспектары па справах непаўнагадовых ведалі Яна гэтага раёна, бо ў школе рознае там было да таго, і што гэта прыйшло праз школу, яны проста прачыталі яго ў кантакце, што яго будзе дзень народзінаў. І зноў жа, яны, цікава, маюць права, калі яны падазраюць нейкія асацыяльныя паводзіны, прыйсці дадому і
зрабіць такую праверку? Толькі пераслед злачынцы і толькі абгрунтаваны падазрон у здзяйсненні крымінальнага злачынства. Ну, у дадзеным выпадку, на жаль, я не магу нічым пацвердзіць сваю версію, але яны проста ўварваліся у маю кватэру згодна маім паказанням. Але гэта не істотна, нават згодна з іхнымі паказаннямі, яны ўвайшлі ў кватэру, нягледзячы на маю забарону. То бок яны ўвайшлі туды незаконна. Ладно, гэта цікавы выпадак. Я, Зміцер, не спрабую вас у нечым абвінавачыць, я хочу сказаць зараз. Я просто спрабую разабрацца ў абставінах і быць аб'ектыўным. Калі яны ўрываліся, ўсё ж такі нейкі канфлікт адбыўся? Менавіта калі ўрываліся, не. Я просто, што называецца расійскай мовай кажучы, апешыў, калі мяне адштурхнуў міліцыянт і ўварваўся. Канфлікту не было. Канфлікт пачаўся з таго моманту, калі міліцыянт пачаў весці здымкі. Гэта таксама рэгулюецца правіламі, якія ў дадзеным выпадку былі парушаныя. Міліцыянт сам вызнаў, што ён не пачаў ніякіх працэсуальных дзеянняў, не абвесціў пра пачатак ніякіх працэсуальных дзеянняў. То бок ніякага пратаколу не вялося, не задавалася ніякіх пытанняў. Прычым ён рабіў вобшук у кватэры без прысутнасці гаспадароў і без прысутнасці адказнага арендатара, якім я не з'яўляўся, на той момант проста ўжо не жыў там. І, дарэчы, яшчэ такі момант, калі ўжо дзяцей трымалі асобна ад мяне ў кватэры, проста вырвалі тэлефон. Нехта з дзяцей хацеў выклікаць бацькоў, і ў судзе гэта гучала, бацькі нейкія чакалі пад дзвярыма, іх не пускалі вельмі доўга. Вось. Хто даваў у судзе паказанні супраць вас? Фактычна ніякіх паказанняў супраць мяне няма. Яны ёсць толькі ў тым эпізодзе, калі ўсе міліцыянты ведаюць, што ў хрыльца ў пушку, што называецца, гэта момант уваходу ў кватэру. Там яны ўсе схлусілі, што называецца, аднолькава. Яны сказалі, што я стаў там, нібыта ўпусціў іх тамбур, але потым чамусьці стаў у дзвярах кватэры, не пускаў іх, пачаў там лаяцца, штурхаць там і гэтак далей. Вось тут яны ўсё было аднолькава. Але сам момант здзяйснення гвалту, прычым ён напісаны вельмі канкрэтна, не цьмяна. Яго меліся бачыць міліцыянты, яго меліся бачыць дзеці, не менш за 10 чалавек, але яго ніхто не бачыў. І ў судзе ніхто не пацвердзіў. Дзеці давалі паказанні ў судзе? Ці маюць яны такое права, ці былі яны, што яны казалі? Частка дзяцей давала паказанні, ну, адзін хлопец там ужо паўнагадовы, які якраз хрыбетнік зламаў, на яго аказваўся проста велізарны ціск. Яго проста наўпрост яму пагражалі артыкулам 328, калі ён ляжаў у рэанімацыі. Ну, гэты хлопец даў такія нейкія нейтральныя. Нешта там чуў, нешта бачыў, але дакладна не ведаю, і так далей. А некалькі дзяцей заявілі пра тое, што быў ціск, пра тое, што паказвалі пакецікі з-пад Ролтана і казалі, што гэта наркотыкі, і глядзіце нам тут, маўчыце. Адна дзяўчынка заявіла пра тое, што яе ударылі. І вось пра гэтую дзяўчынку зараз у школе сацыяльныя педагогі, так званыя, распаўсюджваюць чуткі, што яе згвалтавалі на гэтай кватэры. Гэта адбылося ўжо якраз пасля суду. Зміцер, у нас 1 хвіліна. Зараз вы на волі, таму што ёсць час на падачу апеляцыі. Вы будзеце абскарджваць той прысуд, які мы пачулі 5 дзён таму? Так, безумоўна, хаця гэта грошы і час, але я хацеў бы дайсці да ААН таксама, да камітэту правоў чалавека. Што ж, ну, я спадзяюся, што да ААН мы не дойдзем, таму што на нейкай інстанцыі справа будзе перагледжана і накіравана. Да, ўсё ж такі верыць у цуды, можа, гэта крыху наіўна, але хочацца. Сябры Зміцер Галко, журналіст, быў у студыі Еўрарадыё. Мы размаўлялі пра прысуд, які мы пачулі ў дачыненні да Змітра 5 дзён таму, гэта 4 гады хіміі. Пакуль што Зміцер на волі, мы скарысталіся магчымасцю і запрасілі яго да сябе, каб з першых вуснаў пачуць, што ж усё ж такі адбылося у той кватэры, дзе Зміцер быццам бы па рашэнні суда збіў міліцыянта. Дзякую вам, Зміцер, за гэтую размову. Дзякую вам таксама. Да пабачэння. Калі засталіся пытанні, калі ласка, задавайце нам у сацыяльных сетках пад гэтым стрымам. Мы паспрабуем усё даведацца ў Змітра і адказаць. Зараз наш эфір скончаны. Заставайцеся на Еўрарадыё.